Установить контакты, заслужить довер. Таким важным принципом керуется моя сегодняшняя суразмовца Алина Гришкевич. Актуальные проблемы сучасности. История, культура, родная мова и мастацкое слово. Про гэта и не только письменник и публицист Навум Гальперович гутарыць с таленавитыми людьми краины. Алина Тадеушевна, коли вот начать нашу гаворку, я хотел бы сказать, что вот такая цікавая бывает околичность, что вот лёсы и люди сустракаются. Вот так склалося, что у моей программе был ваш земляк Петр Давыдович Чернявский с книжкой про вёску Шклянікова. Оказывается, эта вёска так само мает до вас непосреднае дачыненне. Сапраўды, Шклянікова – гэта радзіма маіх прадзедаў, дзядоў. Там нарадзіўся мой бацька. І гэта вёска, якая звязана вельмі такой шчымлівай гісторыяй, гісторыяй даўняй, гісторыяй, якая свае карані вядзе ў час вялікай айчыннай вайны, таму што гэту вёску пасцігла вялікая трагедыя. Гэта вёска была спалены немцамі 27 верасня 1943 года. Якраз было ўздвіжанне. І зараз там штогод, вось напэўна гадоў 15, мы ўжо сумесна з мясцовымі ўладамі праводзім такое мерапрыемства мітынг рэквіем у памяць аб загінуўшых. Загінуўшых не толькі ў вёсцы Шклянікова, але загінуўшых на Мядзельшчыне шмат людзей тады загінула. І, канешне, Шклянікова – гэта не проста радзіма маіх прадзедаў. Гэта старонка гісторыі нашай сям'і, старонка гісторыі краіны, вёскі і тых людзей, якія заўжды прыязджаюць туды на мітынг рэквіем. І, дарэчы, сёлета 27 верасня, 81-я гадавіна ўжо была спалення вёскі. Гэта ў год 80-годзя вызвалення Беларусі. Таксама было вельмі шчымліва, такая туга заўжды, таму што вельмі-вельмі сумныя гісторыі. Вёска Шклянікова, яна да вайны, канешне, жыла мірным жыццём, ціхая, спакойная, напоўненая такімі традыцыямі. Людзі там ткалі абрусы, дарэчы, гэтыя абрусы і захаваліся да гэтай пары маёй прабабулі, маёй бабулі, абрусы, розныя рушнікі такія прыгожыя. І людзі жылі спакойным жыццём. Дарэчы, у Шклянікова была пачатковая школа да вайны. Яна затым згарэла ў час вайны, ўжо не ўзнавілася. Максім Танк хадзіў у гэтую школу. Да, Максім Танк з 2 гады пачатковай школы ён скончыў менавіта ў Шклянікова. Затым ужо пайшоў вучыцца далей у Сваткаўскую пачатковую школу, а першыя 2 гады менавіта ў Шклянікова. Школа стаяла насупраць якраз хаты майго прадзеда Адама. І вось бацька расказваў, што ён бегаў у школу, яму ўсе зайздросцілі, таму што вось была наша хата і вось была школа. І ён проста выбягаў са двара і ішоў у двор школы. Вось. І Максім Танк, дарэчы, гэта вось так шырока невядома, але першы верш ён напісаў пра возера ў Шклянікова. Там маленькае-маленькае зярко да гэтай пары захавалася. І першы верш ён напісаў там у казачнай форме. Я спадзяюся, што гэта менавіта той верш вось пра возера ў Шклянікова. Пра гэта возера мае бацькі расказвалі, мой бацька расказвае, мая бабуля расказвала, дзядуля, што там яны заўжды купаліся, як ішлі з грыбоў, з ягад, яны спыняліся і там купаліся. І такое было прыгожае-прыгожае жыццё. Але, на жаль, наступіла вайна, і гэта было вельмі-вельмі цяжка. Гэта была партызанская вёска. Партызанская не ў тым сэнсе, што там партызаны былі, а ў тым сэнсе, што людзі дапамагалі партызанам. І калі немцы пра гэта даведаліся, то вёска была спалена. Некаторым удалося выратавацца, але ж, на жаль, не ўсім. Майго прадзеда Адама спалілі, і заўжды не магу спакойна пра гэта казаць, таму што гэта боль. Безумоўна, канешне. Ну і вось тое, што людзі збіраюцца
і тое, што вось адзначаецца, вот гэта жудасная, жахлівая гісторыя, гэта памяць, гэта тое, што трэба памятаць. І, канешне, вашы родныя мясціны, яны цудоўныя. Я бываў там, Нарач, гэта вот, люблю твае Нарач, Затокі і Тоні, як Максім Танк напісаў. Вот вы прынеслі нам на праграму гэтую кніжку Максіма Танка, і я раскрыю сакрэт, што там шмат закладак. Ой, шмат, уся кніга была ў закладках, таму што я памеціла тое, што блізка мне, тое, што, я думаю, звязана са Шклінікова, тое, што звязана з Нарачу, то, што звязана з іншымі мясцінамі. Творчасць Максіма Танка – гэта такая магутная творчасць. І, канешна, і мая творчасць, яна будавалася на творчасці Максіма Танка ў школьныя гады. Мая вясковая школа, якую я скончыла, – это Нарацкая ша номер адзін. І там вельмі добра, это беларускамоўная школа, вельмі добра ведаюць беларускую мову, ведалі, нас вучылі, і мая беларуская мова, яна адтуль, не толькі ад маіх дзядоў, ад маёй мамы, ад таты, але і ад настаўнікаў, ось, якія ўсё гэта нам даносілі, і любоў да Максіма Танка таксама. Сёння, калі мы пагаворым пра сапраўды вашу творчасць, мне б хацелася спачатку сказаць пра тое, што вось вы намеснік старшыні таварыства «Беларусь-Кітай» пры Доме дружбы. І вось тут кніга ляжыць, якая таксама вось звязана з Кітаем. І я знаю, што вот гэтае таварыства шмат робіць для таго, каб вось стасункі паміж нашымі людзьмі, паміж грамадзянамі Кітайскай Народнай Рэспублікі, пра культуру, пра ўзаемаадносіны і гэтак далей. І Анатоль Тозік узначальвае гэтае таварыства, вы яго намеснік, і, канешне, многа робіцца. Што робіцца ў гэтым таварыстве? Ой, таварыства вельмі багатае на свой летапіс. Яму больш як 60 гадоў. Вось, і, канешне, за гэтыя 60 гадоў, а асабліва за апошнія, напэўна, 30 гадоў, і нават за апошнія гады, калі актывізаваліся беларуска-кітайскія адносіны, там праводзіцца вельмі, вельмі шмат мерапрыемстваў. Дарэчы, вось кніга «Кітай вачыма беларусам», гэта таксама пад рэдакцыяй Анатолія Афанасьевича Тозіка была, я была складальнік, і там нашы раздзелы ёсць, вот 20 аўтараў мы сабралі, і яны расказваюць пра Кітай. Такія цікавыя расказы, неафіцыйныя, каб данесці беларусам, што такое ёсць Кітай, які ён сёння ёсць. Мерапрыемства праводзіцца вельмі шмат і розных. Гэта, канешне, культурныя мерапрыемствы, мерапрыемствы, прысвечаныя пісьменнікам, мастакам, людзям знакамітым для Кітая. І пра рэгіёны мы расказваем, пра правінцыі расказваем. Максім Танк якраз быў адным з тых, хто вось даўно ўжо пабываў у Кітаі, і яго сустракаў Гао Ман, у якога я быў у Пекіне на кватэры. І вось такая вот сувязь літаратур, сувязь перакладаў, таму што Максім Танк быў таксама вельмі захоплены гэтай паездкай, а Гао Ман перакладаў многія творы Максіма Танка і нават зрабіў яго партрэт. Вас прынялі ў Саюз пісьменнікаў за вот гэтую кнігу, кнігу, якую прэзентавалі ў Кітаі, у Аўстрыі, у многіх краінах, кніга пра жанчын Беларусі. Як яна складывалася, гэтая кніга? Кніга складывалася непроста, скажам так, складана. Адразу была толькі ідэя яе стварэння, гэта было ў 2020 годзе. Захацелася расказаць пра жанчын, вось, пра тагі жанчын, якіх я бачу героямі і адлюстраваннем гісторыі нашай краіны. Вось, і адразу проста была такая ідэя, канцэпцыя, не ведала, атрымаецца, не атрымаецца, вось. І мы пачалі з Наталі Іванны Качанавай. Яна, дарэчы, адзіная гераіня кнігі, якая шырока вядомая ў краіне, астатнія мае гераіні не такія вядомыя, а некаторыя і наогул да кнігі не былі вядомыя. Вось. І размова з Наталі Іваннай ідзе не пра працу, яна ідзе пра духоўныя каштоўнасці, пра тое, што ёй закладвалі ў жыцці яе бацькі. Вось так праект пачаўся, а затым гераінь было трошкі складана шукаць, я не ведала, як далей, ну, але так склалася, што я вырашыла ўзяць двух жанчын з маёй вёскі Шклінікова,
Вось, спаленай вёскі, гэта дзве жанчыны, дзве такія сапраўдныя гераіні таго часу, той гісторыі ваеннай, жыхаркі Шклінікова, гэта Марыя Алексеевна Купрэвіч і Таццяна Міхайлаўна Чарняўская. У 43-м годзе яны выратаваліся. Вось, калі вы вёску палілі. І калі можна пра наступны гераін раскажу. Ну, калі ласка. Да. Вось, яшчэ адна мая гераіня Валентина Баранова, ёй, дарэчы, 100 гадоў, 101 год, вось, і яна такі цудоўны чалавек, ветэран вайны, яна спявае, яна танцуе, ёй цудоўная такая любоўная гісторыя, расказвае пра тое, як яна любіла лейтэнанта Арлова, але ж не пайшла замуж, таму што яна была вораг народа, а для яго гэта магло б стаць такім прыпынкам для яго кар'еры. Дарэчы, калі была прэзентацыя ў Кітаі летась і студэнцкая аўдыторыя, і я думала, што пра гэту жанчыну раскажу менш за ўсё, таму што вот думаю, узрост усё, а яны задалі шмат пытанняў, і калі я кажу, пра тыдзень спаўняецца 100 гадоў, яны сказалі, мы пакідаем свае даныя, мы з вамі звяжамся, калі ласка, перадайце ў гэты дзень нашы віншаванні, наша фота. Яны ў дзень яго стагоддзя прысылаюць студэнты, як яны чытаюць кнігу па-кітайску, яна выйшла на 4 мовах: рускай, беларускай, англійскай, кітайскай, чытаюць і перадаюць прывітанне. Яшчэ мая гераіня Людміла Росліга, гэта з Віцебска, это намеснік галоўнага ўрача Віцебскай клінічнага абласнога роддома. Расказ пра то, як яны змагаліся з кавідам. У іх былі толькі цяжарныя жанчыны, якія хварэлі на кавід, і ім трэба было нарадзіць здаровых дзяцей. І дзякуй Богу, усе нарадзіліся здаровыя, і ўсе жывыя, і мамы, і дзеці. Наталья Ніцкая з Брэста, якая за свой кошт па ўласнай ініцыятыве перавозіла помнікі з Польшы, помнікі чырвонаармейцам, якія вызвалялі населеныя пункты ў Польшчы. Вось, і людзі населеных пунктаў паставілі помнікі за свае грошы пасля вайны, а зараз польскі ўрад выкінуў. Вось, яна гэтыя помнікі вярнула да жыцця. І заключная мая гераіня – гэта праўнучка Якуба Коласа Васіліна Міцкевіч. На яе прыкладзе мы разглядаем 150 гадоў жаночай лініі Якуба Коласа, пачынаючы ад яго маці і заканчваючы прапраўнучкамі. Вось, мне цікава, як вы знаходзілі гэтых сваіх гераінь? Цяжка знаходзіла. На той момант вот у мяне былі ўжо 3 гераіні. Першыя, іх усяго 7 гераінь. А затым я не ведала, на кім мне спыніцца, таму што жанчын шмат у нас цудоўных і з такімі цудоўнымі біяграфіямі, з цудоўнымі ўчынкамі, але мне хацелася знаходзіць і пісаць пра такіх унікальных жанчын, дзе водгук будзе знаходзіцца і за мяжой таксама, каб вот думалі, ух, якія жанчыны, якія біяграфіі, якая краіна у нас прыгожая. І затым я ў усіх абсалютна пыталася ў чыноўнікаў, у знаёмых, там, у сваіх калег, кажу, калі ласка, назавіце мне унікальных жанчын з вашага пункту гледжання. І вось, напрыклад, Баранова, якой 100 гадоў, і, канешне, гэта такая геніальная жанчына, такі прыклад такой жыццёвасці, такой гераізму. І мне старшыня гарсавета Гродненская сказаў, ёсць, ён адразу вось сказаў, ёсць жанчына Баранова. Я патэлефанавала да яе, наступны дзень паехала. Я зразумела, гэта мая гераіня. Скажыце, калі ласка, наколькі гераіні вашых твораў уплывалі на ваш лёс, на вашы думкі, на вашы пачуцці? Вы ведаеце, калі я пісала, мне хацелася вельмі падрабязна расказаць пра гэта жыццё, таму што гэта пласт таго жыцця, якое ўжо дыходзіць, гэта многія жылі ў 20-м стагоддзі, а мы жывём у 21-м. Моладзь не ведае, якім было жыццё там 20 гадоў, 50 гадоў назад. Мне хацелася гэта адлюстраваць. І калі я пісала, то як пражывала іхнае жыццё. Канешна, на мой лёс гэта не ўплывала, але ж на адчуванне і разуменне таго, што было ў гады вайны. І пасля вайны, як цяжка будавалася жыццё ў Беларусі, на нашай зямлі, як гэта ўсё не проста складалася, это, канешне, гэта прайшло праз мяне. Скажыце, вось вы вядомы журналіст, вы шмат пісалі, вы шмат ездзілі, былі прэзентацыі о вашых кніжах, былі творчыя камандзіроўкі і гэтак далей. А вось цяпер яшчэ да гэтага ўсяго дадалося член Саюза пісьменнікаў. Ну, я вельмі ганаруся гэтым, я дзякую, што мяне прынялі ў гэты саюз, таму што у саюзе сапраўдныя пісьменнікі, сапраўдныя паэты і сапраўдныя грамадзяне сваёй краіны. Я больш шчыльна пазнаёмілася з многімі людзьмі, якіх раней ведала толькі па прозвішчах, вось, і я адчула гэту магутную сілу працяг творчасці Максіма Танка на прыкладзе многіх
тых, хто творыць, хто стварае зараз. І гэта велічныя людзі, гэта велічныя паэты, велічныя пісьменнікі, якія таксама пішуць гісторыю краіны. Такое пытанне традыцыйнае для апошніх нашых праграм. Можа быць, я вам не задаў такога пытання, якое вы хацелі, каб я вам задаў. Дзякую за гэта пытанне. Это важнае пытанне. Сапраўды, я хацела сказаць пра кнігу «Лёсы жанчын, лёс адзінай Беларусі», таму што гэта, канешне, кніга калектыўная праца, гэта я аўтар матэрыялаў, аўтар канцэпцыі, ідэі. Я вельмі ўдзячна кіраўніцтву Белта, вось генеральнаму дырэктару асабіста, якая падтрымала гэту ідэю. Я ўдзячна тым, хто выпускаў матэрыялы. Гэта наш выпуск, гэта перакладчыкі, гэта фатографы, выдавецтва, там і дызайнеры, і абсалютна ўсе, хто працаваў. І асабіста мастаку Леаніду Гоманаву, які працаваў над кнігай, і вось такая, якая атрымалася, это таксама вялікая заслуга. Ну што ж, я жадаю вам новых кніг, я жадаю вам поспехаў у творчасці і цікавых сустрэч з цікавымі людзьмі. Нагадаю нашым тэлегледачам, што сённяшняй маёй госцей была пісьменніца, журналіст Аліна Грышкевіч. Усяго найлепшага, да пабачэння, да сустрэчы.